Унікальны выпадак для беларускага хакея. Падчас каляднага турніру на ўзнагароды прэзідэнта Беларусі Александр Лукашенко парушыў правілы лядовай баталіі, пасля чаго суддзя, увага, пакараў кіраўніка краіны 2 хвілінамі на лаве штрафнікоў. У той самы час беларуская моладзевая зборная пакінула элітны дывізіён чэмпіянату свету па хакеі пасля 6 паразаў запар. Чаму увага кіраўніка краіны да хакею не трансфармуецца ў спартовыя поспехі? Разбіраўся Зміцер Міцкевіч. Калядны турнір на прыз прэзідэнта Беларусі вось ужо 14 раз ладзіцца ў Менску. Традыцыйна на гэты турнір запрашаюцца аматарскія каманды з усяго свету. Сёлета ў Беларусь прыехалі нават зборныя Балкан і Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў дзеля таго, каб згуляць на чыжоўкай арэне. У адным з матчаў паспеў адзначыцца і непасрэдны ініцыятар спартовай імпрэзы – сам Александр Лукашенко. Арбітр праводзіць укіданне, але пасля секунды барацьбы хакеістаў спыняе гульню. Прычына – Александр Лукашенко ўсёй вагой наваліўся на свайго апанента і абрынуў таго на лёд. Пад смех трыбунаў суддзя прызначае 2хвіліннае выдаленне прэзідэнта Беларусі. Першае ў гісторыі турніру на прыз гэтага самага прэзідэнта. Александр Лукашенко усміхаецца і едзе ў бокс штрафнікоў. Інцыдэнт адбыўся падчас матчу супраць Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Сам Александр Лукашенко вылучыўся і хет-трыкам, закінуў 3 шайбы. Аднак ці зрабіў гэтым уражанне на суайчыннікаў? Зрэшты, як апошнім часам і на ўвесь беларускі хакей. Может быть, они и нужны, такие турниры, но не в таком масштабе, как это представляется там на всю страну. Это все искусственно, поэтому мне не хотелось бы там посещать. И своему ребенку я об этом всегда говорю, и он в свои 12 лет, кажется, адекватно насчет этого мыслит. Я не считаю, что на это нужно тратить деньги. Лучше отдать эти деньги детям, точнее, пустить эти деньги на детей, чтобы они развивались. Тым часам нязграбнае падзенне Александра Лукашэнкі як метафора гульні моладзевай зборнай Беларусі на чэмпіянаце свету па хакеі, які цяпер праходзіць у ЗША. Там падначаленыя Юрыя Файкова пацярпелі 6 паразаў ад камандаў Швецыі, Чэхіі, Расеі, Швейцарыі і Даніі і ў выніку пакінулі элітны дывізіён. Причина поражения не в главном тренере, которым у нас всегда ищут главную причину. Главная причина в том, что у нас неправильная система детского хоккея. Мы проиграли швейцарцам и датчанам, у которых давным-давно в детском хоккее работают канадские и американские тренеры. І пакуль дзяржаўныя медыя старанна падкрэсліваюць вялікія намаганні ў прамоцыі хакею ў краіне, практычна нічога не гаворыцца аб нулявых выніках на ўзроўню нацыянальных камандаў. Вкладывается много средств, но эффективность очень мала. Мы тратим не на то, что нужно. Мы просто осваиваем их, но неэффективно. На гэтым фоне застаецца адкрытым пытанне, ці зверне Александр Лукашенко ўвагу на сапраўдныя паказнікі развіцця хакею ў Беларусі, альбо працягне захапляцца асабістымі поспехамі на нятанным аматарскім турніры. Зміцер Міцкевіч, Белсат.